Здоров, Клипа! А Йоєчка! Еді! Стела! Кльовіч! К'ю-клипа 5. Вельмі незвычайная мясціна. Здарово, Йоечка. Вітаю, Клипа. У цябе ўсё добра? Так, Дакладна? так. Што здарылася? Мне нудно. Нудна? Так, нудно. Вельмі, вельмі, вельмі нудно. Вельмі? Так, вельмі. Няма чаго рабіць. На Окідокі ёсць шмат чаго рабіць. Але я ўжо ўсё зрабіла. Усё-ўсё? Так, усё, што хацела. Тады можна пайсці да Стэлы. Яна працуе на агародзе. Мо тады да Эдзі? Ён грае на бітубе. Да Клёвіча? Братка забараніў яму выходзіць, пакуль той не прыбярэцца. Рабіць няма чаго. А не хочаш палічыць кветкі каля свайго дома? Палічыла ўжо. 68. Не хочаш палічыць да 100? Ды я палічыла. Двойчы. Што парабіць? Ёечка, хочаш паляцець у класную мясціну? Вядома, Клипа. За мною. Куды? Гэта сюрпрыз! Куды мы ляцім, Клипа? Пабачыш? Колькі яшчэ засталося? Ужо хутка. Глянь! Але, Клипа, у цябе ж ёсць тэлескоп на Окідокі. Але не такі. Хадзем. Паглядзі, Ёечка. Ну як табе? Клипа, якая прыгажосць! Гэта вясёлкавая туманнасць. Колеры мяняюцца. Уга! Неймаверна! А што яшчэ можна паглядзець? Ага. Вось, глянь. Нічога не бачу. Пачакай. Ды не, няма нічога. Глядзі, Клипа! О,
Такие прыгожие, Клыпа! Гэта каметы-танцулькі. О, мне так сподобалася! Клыпа, яшчэ! Добра. Глядзі, гэта люстэркавая галактыка. Гэта я! Клыпа! О, гэта цудоўна! На, паслухай. Нічога не чуваць. О, як гэта прыгожа! А цяпер зірні сюды. О, ён спіць. Паслухаем яго. Гэта так гучна! 22, 23, 24. Давай, Рэй, хутчэй. 25, 26, 27, 28, 29, 30. На каго б яшчэ паглядзець? Ага, Эдді! А? Ура! Гей, а дзе Клёвіча братка? О! Давай, Клёвіч, мы так ніколі не прыбяромся. Мо прыбяромся пазней. Мы павінны былі яшчэ пазаўчора. Ведаю, але падумаем пра гэта потым. Паглядзі, ха-ха-ха. Коктейлю пакаштуй, мо нават з малаком. А Клёвіч пачастуе салодкім пірагом. Ад слана да іголкі всё знайдзецца ў нас. Заходзьце, залятайце, мы падмацуем вас. Клыпа, Што, ёечка? я так люблю гэты свет. Я таксама, ёечка. Клыпа, Што? тут вельмі цудоўна, але мне неяк ужо дадому захацелася. Хе-хей, мне таксама. Хадзем. Хе-хей. Стела! Рэю! Сюды! Юху!
Уставай, Рею! Давай, Еді! Оу, там клипа за Йоєчкой. Гей! Є-хе-хе! Гей! Долучайтеся обоє! Щиро дякуємо Станіславу Янукову, Леї Тетяні Лявкович, Валерію Метельському, Яугену Барановському, Матею Маланце-Яліні-Ваяйковим, Сям'ї Анфімових, Сергею Єніну, Сергею Адянцу, Вітушці і Ірині, Іллі Мірончику і усім фундаторам за підтримку.